Калі нехта скажа, што ў беларускага футболу няма традыцый і каштоўнасцей, мы смела адкажам, гэта не так. Быць можа, пакуль што мы і не маем магчымасці пахваліцца заваяванымі кубкамі свету ці Еўропы, але зірнуўшыся назад, мы бачым магутны падмурак, на якім можам будаваць нашу футбольную будучыню. Впервые в історыі савецкага футбола чэмпіёнамі страны сталі дынамаўцы і сталіцы Беларусі. І адной з першых цаглінак у гэтым будынку будзе з'яўляцца імя знакамітага ва ўсім свеце футбаліста Сергея Алейнікава, які назаўжды злучаны з беларускім футболам. Ён стаў чэмпіёнам СССР разам з мінскім «Дынамо» ў 82-м, падымаў над галавой кубак УЕФА, і калі беларускай зборнай у яе цяперашнім выглядзе яшчэ нават не існавала, ён ужо прадстаўляў нашу краіну на чэмпіянатах свету і Еўропы. Тады, праўда, ў складзе зборнай Савецкага Саюза, у якой ён доўгі час быў адзіным мінчуком, нязменна выступаўшым у аснове. Ужо пасля гэтага Сергей Алейнікаў быў капітанам і зборнай Беларусі. Пакаленне Алейнікава, Зыгмантовіча, Гоцманава – сапраўдны беларускі клас 82. А роўна праз 10 год пасля дынамаўскага трыумфу саюзнага маштабу зборная Беларусі згуляла свой першы афіцыйны матч. Дарэчы, аўтарам першага голу ў гісторыі нашай зборнай стаў якраз Сергей Гоцманаў. Тады дэбютаваў за каманду і яшчэ адзін футбаліст, імя якога нельга не ўспомніць – Валянцін Бялькевіч. Праўда, ён свой першы гол за нашу зборную чакаў 4 гады, але заўсёды быў адным з яе лідараў. З восені 92-го было пройдзена нямала, хапала падзенняў, але былі і ўзлёты. Сумных момантаў з нашай гісторыі не выкінуць, але ёсць і добрыя. Тыя, якія дагэтуль прымушаюць мурашкі бегчы па скуры і ўспамінаць тое шчырае пачуццё гонару за футбалістаў і краіну. Для некага гэта той легендарны матч на стадыёне «Дынама» з галандцамі ў 95-м, ці, напрыклад, дзве нічыіх з італьянцамі ў адборы на Еўра-2000. Для некага гэта вікторыя ўсё на той жа зборнай Нідерландаў, але ўжо ў 2007-м. Ці, быць можа, гэта тыя дуэлі з французамі ў 2010-м і 2011-м годах. Хтосьці скептычна усміхнецца, наракаючы на тое, што наша каманда занадта рэдка дасягае такіх поспехаў, але і ўспамінаць толькі дрэннае – дзела няўдзячнае. Бо добрая будучыня можа будавацца толькі на пазітыўных момантах і веры ў лепшае. Гэта будучыня бачыцца добрай, калі мы не будзем стаяць у баку ад футболу і нашай нацыянальнай каманды, калі будзем прыходзіць на гульні і з гонарам падтрымліваць сваіх хлопцаў, а яны сапраўды нашы, і без адзінства нам не выжыць. Як пісаў Уладзімір Караткевіч, без яднання заставалася толькі адно – знікнуць, згінуць, не пакінуўшы нават імя на твары зямным. За апошнія годы зроблена нямала. Беларускі футбол хай трошкі павольна, але прачынаецца, і ўсё ўпэўненней становіцца на ногі. І зараз настаў той час, калі футбалісты пойдуць разам са сваімі заўзятарамі рука ў руку, размаўляючы з імі, слухаючы, разважаючы. Розныя праекты, акцыі, турніры і гульні – усё гэта зараз рухае нашу каманду наперад, даруючы вопыт і тое самае пачуццё адзінства, якое заўсёды ёсць паміж добрымі сябрамі. А яшчэ паміж добрымі сябрамі заўжды ёсць месца вясёлым, незлаблівым жартам. І зноў па класіку Караткевічу згадаем. Уменне смяяцца і іранізаваць не толькі над кімсьці, але і над самім сабою – адна з самых вартых рыс беларускага нацыянальнага характару. Жом! Да! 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 Ты сейчас не могу. Размах рук. Куда там? Работай! Еще! Пятки! Четыре было! Пятки, зубы! Руки! Договаривались, руки! Показывай зубы. Потому что. Да! Вот! Вот! Три! Ура! Натурально! Натурально! Вы ему что-то сказали? Ну давай, делай лето! Блин, извините, я же не могу. Прикольно! Вау! Ну да! На, на, я понял. А, окей, это все сложно. Все, счастливо, ребят, спасибо. Все, давай, пятака. Все, до свидания. До свидания. Субботу.
Усе мы чакаем ад нашай зборнай гучных перамог і вялікіх здзяйсненняў, але часам забываем пра цярплівасць і адзінства. І зараз для ўсіх нас пачынаецца новы этап. Час успомніць пра гэта. Нас усіх яднае адно – наша зямля. Зямля пад белымі крыламі. Кожны можа ў гэтых словах пачуць толькі яму блізкае значэнне, але што часам здзіўляе, кожная з іх лёгка дастасоўваецца да футболу. Белые крылы – это такое духотворяющее название, и, мне кажется, оно дает такую поддержку свыше ангела-хранителя нашей команде. Независимость, легкость, с которой мы будем побеждать. Ассоциируется с такой легкостью, свободой, что ли, независимостью, поэтому отличный вариант. Во-первых, это красиво, это милогучно и на русском, и на белорусском языках. А во-вторых, нашей сборной действительно потребны вот эти крылы. Беларусь, в принципе, тоже белая Русь. Тут белые крылья, какая-то есть связь, наверное, между этими двумя символами, можно так сказать. Добро, вера, история, память, традиции, будучыня. Усе гэтыя словы не толькі пра новую старонку ў вялікай футбольнай кнізе Беларусі. Усе гэтыя словы пра кожнага з нас. Мабыць, зараз прыйшоў час перастаць быць скептыкамі і стаць крышачку дабрэй, паверыць, што хутка ў гісторыю нашага футболу дададуцца новыя яскравыя часткі. Памятаць, што ў нас ёсць традыцыі, а значыць, у нас ёсць і будучыня. А вось якой яна будзе, залежыць ад кожнага з нас. Не трэба забываць і адварочвацца ад сваёй каманды. Зараз час синхронна рухацца наперад. Як крылы бусла, які пачынае сваё падарожжа пад блакітным небам Беларусі. Лёгка не будзе, але палёт стоіць таго. Так давайте пачнем наша падарожжа, сябры. Разам!